Вітаю! На гэтым тыдні мы адзначаем самае самабытнае свята – тыдзень роднай мовы. І мы ў нашым калектыве вырашылі, што лепш за ўсё гаварыць на роднай мове пра справы. Таму мы запусцілі чэлендж «Зроблена ў Беларусі». Сёння мы дарым адзін аднаму не проста сувеніры, а сапраўдныя маленькія вырабы нашай краіны, прадукты, зробленыя з любоўю Беларусі. Глядзіце, што ў нас атрымалася. Зроблена ў Беларусі, сэрцам, рукамі, ветамі, каб было добра людзям, каб ва ўсім свеце ведалі. Зроблена ў Беларусі, шчыра, прыгожа,